Кніга Ярэміі, раздзел 52. Сэдэцыя меў 21 год, калі стаў царом, і цараваў 11 гадоў у Єрусаліме. І маці яго называлася Аміталь, дачка Ярэміі з Лебны. І рабіў ён ліхое ў вачах Господа, падобна ўсяму таму, як рабіў Йоакім. Бо гнеў Господа на Єрусалім і Юду быў такі, што ён адпіхнуў іх ад аблічча свайго. Тады вось Сэдэцыя адступіўся ад цара Бабілона. І сталася ў 9 годзе яго царавання, у 10 месяцы, у 10 дзень месяца, прыйшоў цар Бабілона Навуходаносар, ён і ўсё войска яго супраць Єрусаліма, і абклалі яго, і збудавалі супраць яго валы наўкола. І горад быў у аблозе аж да 11 года цара Сэдэцыі. У 4 месяцы 9 дня месяца запанаваў голад у горадзе, і не было ўжо хлеба для народа зямлі. І зроблены быў вылам у муры горада, і ўсе ваяры пабеглі з горада і ўцякалі ноччу праз браму між падвоенымі мурамі, якая вядзе ў царскі сад. А халдэі былі вакол горада. І выйшлі яны дарогай у кірунку да Арабы. І войска халдэйскае гналася за царом, і дагналі Сэдэцыю на раўніне каля Ерыхона, а ўсё войска яго разбеглася ад яго. І схапілі цара, і завялі яго ў рэблу ў зямлі Эмат да цара Бабілона. І той выдаў на яго прысуд. І цар Бабілона забіў сыноў Сэдэцыі на яго вачах, а таксама ўсіх князёў юдэйскіх забіў у рэблі. А потым вырваў вочы Сэдэцыі і закаваў у падвоеныя медныя кайданы. І павёў яго цар Бабілона ў Бабілон. І укінуў яго ў вязніцу аж да дня яго смерці. У 5 месяцы, у 10 дзень месяца, а быў гэта 19 год Навуходаносара цара Бабілона, увайшоў у Єрусалім Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, які стаяў перад царом Бабілона, і спаліў ён дом Господа і палац цара, а таксама ўсе дамы ў Єрусаліме. І кожны вялікі дом спаліў агнём. А ўсё войска халдэйскае, якое было з кіраўніком целаахоўнікаў, разбурыла ўвесь мур вакол Єрусаліма. А частку беднага народа і рэшту люду, што засталася ў горадзе, а таксама частку ўцекачоў, якія перайшлі да цара Бабілона, ды рэшту рамеснікаў Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, перасяліў у няволю. Толькі некаторых з бяднейшых людзей зямлі Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, пакінуў як вінаградараў і земляробаў. І паламалі халдэі медныя слупы, якія былі ў святыні Господа, і падножжы, і меднае мора, што было ў доме Господа ў святыні, і ўсю медзь іх вывезлі ў Бабілон. І ўзялі яны таксама катлы, лапаткі, нажніцы, крапільніцы, лыжкі і ўвесь медны посуд, якім карысталіся пры служэнні. Кіраўнік целаахоўнікаў забраў таксама курыльніцы, крапільніцы, катлы, падсвечнікі, чары і міскі, і што было з чыстага золата, і што было з чыстага срэбра. І не можна было зважыць медзі з усіх тых рэчаў, з 2 слупоў, 1 мора, 12 медных валоў, яны былі падножжам, якое зрабіў цар Саламон для святыні Господа. Слупы мелі 18 локцяў вышыні кожны, і шнур на 12 локцяў апаясваў іх, а таўшчыня іх 4 пальцы, а ўсярэдзіне былі пустыя. На кожным была галавіца з медзі, а вышыня аднае галавіцы была 5 локцяў, і сеціва з яблыкамі гранаты было кругом галавіцы, усё з медзі. А другі слуп быў такі самы. І было разам 96 яблыкаў граната размешчана ўздоўж, а ўсяго было вакол на сеціве 100 яблыкаў граната. Кіраўнік целаахоўнікаў узяў таксама Сараю, першасвятара, і Сафонію, другога святара, поруч 3 прыдзвернікаў. А з горада ўзяў ён аднаго еўнуха, які быў кіраўніком войска, і 7 чалавек з ліку тых, якія бачылі аблічча цара, якіх знайшлі ў горадзе, і пісара, кіраўніка войскаў, які запісваў у войска людзей зямлі, а таксама 60 чалавек з людзей зямлі, якіх знайшлі ў горадзе.
І ўзяў іх Набузардан, кіраўнік целаахоўнікаў, і завёў іх да цара Бабілона ў Рэблу. І цар Бабілона забіў іх і замардаваў іх у Рэблі, у зямлі Эмат. І быў выселены Юда з зямлі сваёй. Вось той народ, які вывеў у няволю Навуходоносар. У 7 годзе 3023 юдэі. У 18 годзе Навуходоносара 832 душы з Єрусаліма. У 23 годзе Навуходоносара кіраўнік целаахоўнікаў Набузардан завёў у няволю 745 душ юдэяў. Усіх разам 4600. І сталася ў 37 годзе па высяленні ў няволю Йоахіна, цара юдэйскага, у 12 месяц, 25 дня месяца, Эвіл-Мерадах, цар Бабілона, у год, у які пачаў цараваць, узняў галаву Йоахіну, цару юдэйскаму, і вывеў яго з вязніцы. І ён гаварыў з ім ласкава і паставіў яго пасад панад пасадамі цароў, якія былі з ім у Бабілоне. І памяняў Йоахін свае шаты вязнічныя і еў заўсёды перад царом ува ўсе дні жыцця свайго. І ўтрыманне яго, утрыманне пастаяннае, было дадзена яму царом Бабілона трывала на кожны дзень, аж да дня смерці яго ва ўсе дні жыцця яго.